Шеф-повар рэстарана беларускай кухні Аксана Анісімова называе бульбу алмазам кулінарыі. З агародніны яна можа прыгатаваць з дзясятак страў. Караняплод падае па-рознаму: запечаны, смажаны, адварны і з салёнай карамеллю. Галоўнае падабраць сорт. Вот это блюдо – это бульбяники с домашней колбасой. Однозначно можем сказать, что долго подбирали вид картофеля, и он является нашим белорусским картофелем. И мы очень рады и гордимся тем, что наш белорусский картофель наиболее подошел для этого блюда. Па словах повара, у бульбы толькі адзін недахоп. Яе трэба чысціць. На прадпрыемстве Івановскага района знайшлі выйсце, адкрылі лінію па перапрацоўцы караняплода і зараз прадаюць ачышчаную бульбу ў пакетах. Сыравіну вырошчваюць на гэтым жа прадпрыемстве. У Аграмоталь працуе цэлая лабараторыя па культываванні бульбы, прарошчваюць насенне ў прабірках. Наша лаборатория занимается микроразмножением картофеля разных сортов в искусственных питательных средах. Мы получаем пробирочки и размножаем 3 цикла черенкования, производим все в стерильных условиях. А потым расаду высаджваюць у гаршчкі. Усяго ў цяпліцах Аграмоталь іх 21 000. Нягледзячы на такі аб'ём, бульбу збіраюць выключна ўручную, каб не пашкодзіць. Усё гэта для таго, каб атрымаць здаровае насенне для пасадкі і якасны ўраджай. Паспяхова культывуюць нават сарты, прывезеныя з марскога ўзбярэжжа і горных раёнаў. Мы провели плановую химобработку для того, чтобы акребела кожура, лучше она сформировалась, чтобы при копке меньше травмировался картофель, не было механических повреждений. И она будет хорошо у нас храниться. Зеленую по технологии нельзя копать, поэтому какая бы она красивая, большая ни была, нам нужно было ее сжечь. Усяго ў гэтым годзе на прадпрыемстве сабралі 14 200 тонн бульбы. Тавар адпраўляюць ва Ўкраіну, Расію, Малдову і іншыя краіны. Зараз у Аграмоталі распрацоўваюць невялікую вакуумную упакоўку. Так што хутка ачышчаную агародніну пачнуць прадаваць і ў розніцу, каб бульба яшчэ часцей з'яўлялася на стале беларускіх гаспадынь.